вечер, девчонки и хлопчики. Ой, привітання, сябры. А давайте я сегодня буду робить все, что вы захочете. Вось вы жадаете, а я выконываю. Топочка, ты хочешь сегодня быть нашей золотой рыбкой? Чему это рыбкой? Я медведик. При чем тут рыбки? Ты что, забылся? Мы ж читали казку Александра Пушкина про рыбака и золотую рыбку, якая жадание виконувала. А, ты вось об чым. Я забылся. Ну, добра. Казку гэтую я обовязково перечитаю. А вы, сябры, зробіце гэта таксама. Казка вельмі цікавая. Але читать будем поздней, бо зараз я ваш золотый медведик, и я буду выконывать ваши жаданні. Ой, може, тоді почнеш з моїх? Ой, Топочка, я Почакай, хочу... Яночка, почакай. Спочатку я збираюся виконувати жаданні наших глядачів. А моє потім? Ну, добре, я почекаю. Тим більше, гэта гучить неяк подозрона. Ой, Топочка, а навошта тобі сьогодні бути добрим чарівником? Ну, тому що мені треба провести експеримент. Ого, а що гэта за експеримент у тебе такі? О, вельми цікавий. Але не перешкоджай мені. Сядай тихенько і назирай. А я потім тобі розкажу, що з моєго експеримента отрималося. Ну, добре. Так, значится, на чим ми спинилися? А, ну, докладно. Я золотий медведик, і зараз буду виконувати ваші жадання. Давайте, жадайте. Ой-ой-ой, Топа, як моцно наші глядачі вміють кричати. Заправди, сябри, тільки тиши, і не всі одразу. О, ось ти, симпатичний хлопчик у білій маєчці. Ти, я до тебе звертаюся. Що ти жадаєш, каб я виконав? Что? Ой, не могу. Ты жадаешь, каб Топа подскочил на одной лапце 100 разов? Ой, Топочка, давай, выкладывай. 100 разов? Ага. Це вельми шмат. Але я справлюся добре. Починайте лічити. Ага. Раз, два, три. 97, 98, 99, 100! Ой! Ой, Топочка, ты там живий? Ой, живий, здається. Але не впевнений, що завтра змогу піднятися на лапки. Особливо на тую, на якої 100 разів прискакав. Ой. Так, значится, твой эксперимент спиняется. Далее задание выполнять не будешь? Ні, експеримент протягується. Тільки коли ласка. Загадуйте жадання, яке можна виконувати, сидячи на одному місці, бо мої лапки, повинні відпочивати. Вы чули, сябры? Топочка готова выполнять наступное задание. Що ви кажете? А, ось ти, дівчинка у ружову. Що ти жадаєш, каб я зробив? Дівчинка пожадала, каб ти проспівав пісню про бандитів з мультика. Мені не вельми подобається пісня про бандиту. Да і співати, я, щиро кажучи, не вельми вмію. Але ж твой експеримент. Ой, правильно, Яночка, правильно, треба тримати. Ага. Добре, я починаю. О, ми бандита, гангстерита, ми кастета, пістолета. Ой, єс, бандити! Ой-ой, мои маленькие, тримайтеся, добродей спяшається на допомогу. А де бандити, які крутять моїх сябров? А, ось я їм зараз... Чого Ой, ви? добрий вечір, дядулечка. Не полохайтеся ви так, ніяких бандитів нема. Це просто, Топа їх пісню з мультика співав. Так, це я був. Привітання, дядуля. Добрий вечір, діточки. Ну, щиро кажучи, ви мене і наполохали. Я ж думав, справді тут вам погрожають пістолетами. Ой, значиться, Топочка, пісенька бандита у тебе видатно трималася. Може, протягнеш? Ой, Топа, а чому ти вибрав менавіта гэтую песню на ноч гледзячы?
Можа, мы разом штосьці спакайнейшае заспяваем. А Топа не выбіраў. Просто ён сёння эксперымент праводзіць. Жаданні гледачоў выконвае. Гэта правда. Ага. Спачатку я 100 разоў на адной лапе скакаў. Ага. Цяпер песню бандытаў спяваў. Ой-ой-ешки, Топа, а што за эксперымент такі? Растлумач, калі ласка. Ды нам настаўніца ў школе сказала, што калі выконваеш жаданні сваіх блізкіх, то атрымліваеш сапраўдную асалоду. Нават большую, чым адчуваеш, калі твае жаданні выконваюць. Вось як. Ага, і ты вырашыў, Топа, праверыць, ці настаўніца праўду сказала, ці не? Менавіта. І якія ж вынікі твайго Ой, эксперыменту? дзядулечка, несуцяшальныя. Ну-ну. Я выканаў толькі некалькі жаданняў гледачоў і ўжо вельмі стаміўся і ніякай асалоды не адчуваю. Топа, ты просто не вельмі зразумеў настаўніцу. А як яе трэба было разумець? Ведаеце, сябры, калі вы выконваеце нейкае сапраўднае, а не жартоўнае жаданне сваіх блізкіх, яны становяцца такімі шчаслівымі, што і вам самім ад гэтага робіцца радасна. Значыцца, радасцю можна падзяліцца? Менавіта і радасцю, і добрым настроем, які з'яўляецца, калі ў кагосьці жаданне спаўняецца. Дык вось яно што! Але жаданні, сябры мае, павінны быць сур'ёзнымі, такімі, каб іх варта было выконваць. Ага, таму, Топачка, твой эксперымент і не атрымаўся. Чаму ж ён не атрымаўся? Дзеткі хоць пасмяяліся, праўда? А зараз дзядуля выканае адно жаданне ўсіх дзетак, якія глядзяць калыханку. І нам усім стане прыемна. О, гэта, Топа, ты на мульцік намякаеш? Добрае жаданне. Я з задавальненнем яго выканаю. Куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі нас у казку. Мультфільм, сябры. Ну што, даражэнькія, мульцік паглядзелі, прыемна было? Ага. І нам прыемна, што мы вас парадавалі. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Салодкіх усім сноў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,